Вітаю ўсіх, хто далучыўся сёння да нашай дыскусіі. Мяне клічуць Ірына Кашталян, я навуковы супрацоўнік мемарыяла Бухенвальд, аддзела па гісторыі савецкага спецлагера, а таксама ўваходжу ў дарадчую групу форума Беларусь нямецкага таварыства па вывучэнні ўсходняй Еўропы ДГО. На пачатку крыху тэхнічнай інфармацыі па дыскусіі. Сваё ўступнае слова раблю па-беларуску, аднак наша дыскусія будзе весціся на дзвюх мовах – беларускай і нямецкай. Вы можаце абраць зручную для вас, клікнуўшы на выяву глобуса на ніжняй панэлі або слухаць дыскусію ў арыгінале без перакладу. Я адразу хацела б выказаць удзячнасць за працу нашым перакладчыкам. Падчас дыскусіі мы запрашаем вас задаваць пытанні пісьмова праз функцыю пытання і адказы. І апошняя важная тэхнічная заўвага. Мы вядзем запіс нашай дыскусіі, які будзе пасля выкладзены на YouTube. Наша дыскусія адбываецца ў межах праекта «Форум Беларусь», які працуе пад дахам вышэйзгаданай арганізацыі ДГО і займаецца актуальнымі пытаннямі ў беларускім кантэксце. Ён злучае міждысцыплінарную навуковую экспертызу з грамадзянскім актывізмам і спрыяе абмену паміж даследчыцамі і даследчыкамі, актывісткамі і актывістамі з Беларусі і міжнароднага асяроддзя. Форум Беларусь абапіраецца на шматгадовую працу форума гістарычных даследаванняў Беларусі і рэалізуецца ў супрацоўніцтве з асацыяцыяй «Беларускі даследчы універсітэт імя Астафія Валовіча», а таксама з фондам Кшыжова. Сённяшняя тэма дыскусіі прысвечаная коблінскаму працэсу 60-х гадоў, з якога ўжо прайшло больш за 60 год. Але яе абмеркаванне гэтай тэмы, тым не менш, уздымае актуальную тэму адказнасці за злачынствы, здзейсненыя прадстаўнікамі таталітарнага рэжыму. Размаўляючы калісьці са сведкай працэсу 46-го году ў Менску, мне ўрэзалася ў памяць яе выказвання пра этычную дылему. Як жаданне здабыць справядлівасць не ператварыць у помсту? Як захаваць законнасць у адносінах да злачынцаў і што можа быць дастатковым для іх пакараннем? Для мяне гэтая тэма пераклікаецца з тым, што мы сустракаем у гісторыі савецкага спецлагера для інтэрнаваных у Бухенвальдзе. Падобная рэфлексія ў любым грамадстве з няпростым мінулым важная для адчування яго бяспекі ў будучыні. Гісторыя працэсаў супраць нацысцкіх злачынцаў паказвае, як шмат залежала ад палітычнай сітуацыі і дзяржаўнага ладу краін, дзе адбываліся працэсы. Непасрэдна ўплыў на падрыхтоўку працэсу мела сітуацыя халоднай вайны. Спачатку нацысцкімі злачынцамі займалася юстыцыя саюзнікаў, на тэрыторыі якіх адбыліся злачынствы. Пасля далучыліся ФРГ і ГДР. З гэтым былі звязаныя асаблівасці правядзення працэсу. Тыя, хто судзілі паказальна першапачаткова на савецкім баку, сыходзілі з так званых сталінскіх прынцыпаў законнасці. ГДР таксама на іх зарыентавалася, што ў выніку ставіць пытанне пра правамернасць вынесеных выракаў. У ФРГ ж былі асаблівасці інтэрпрэтацыі дзеянняў абвінавачаных юрыстамі, што паспрыяла таму, што многія абвінавачаныя не вельмі вялікія тэрміны атрымалі ці пазбеглі пакарання. Як прыклад, 44 працэсы ў ФРГ з 1960 по 1979 над 137 удзельнікамі айнсацгрупаў, якія неслі адказнасць за канчатковае рашэнне яўрэйскага пытання і знічтажэнне сотняў тысяч мірных грамадзян. Толькі 9 з іх былі прызнаныя выканаўцамі, 97 памагатымі, а 33 і ўвогуле былі апраўданыя. Фактычна стваралася ілюзія, што асноўнымі вінаватымі былі толькі Гітлер і яго блізкае акружэнне, а астатнія проста выконвалі загад. Каб абвінаваціць канкрэтных асоб, пракурорам ФРГ трэба было даказаць іх індывідуальную адказнасць за канкрэтныя злачынствы. Юрысты таго часу інтэрпрэтавалі ў працэсах злачынствы ў межах заканадаўства часу, калі яны здзяйсняліся, выключаючы выкарыстанне пазней сфармуляваных паняццяў генацыда і злачынстваў супраць чалавечнасці. Зараз бы я хацела прадставіць нашага шаноўнага мадэратара дыскусіі, прафесара Віктара Шадурскага.
Яго прафесійная дзейнасць была звязана беларускім дзяржаўным універсітэтам у Менску, дзе ён працаваў на розных выкладчыцкіх і адміністрацыйных пасадах. З 2008 по 2021 год ён з'яўляўся дэканам і прафесарам факультэта міжнародных адносін БДУ. У сакавіку 2021 года, пасля таго, як ён выступіў супраць жорсткага абыходжання рэжыму з супрацоўнікамі і студэнтамі універсітэта, ён быў звольнены. З-за пагрозы пераследу прыкладна праз год яму давялося пакінуць Беларусь. З таго часу ён працаваў запрошаным прафесарам ва Вроцлаўскім універсітэце ў Польшчы, удзельнічаў і удзельнічае ў шматлікіх навуковых і адукацыйных праектах універсітэтаў Нямецчыны, Польшчы, Швецыі, Великабрытаніі. Сфера ягоных асноўных навуковых інтарэсаў – вывучэнне прыроды аўтарытарызму, яго рухальных сіл і перспектыў у выпадку Беларусі, тэорыя і гісторыя міжнародных адносін. Ён аўтар больш за 200 навуковых публікацый. Шановны спадар Віктар, вялікі вам дзякуй за тое, што пагадзіліся мадэраваць гэтую дыскусію. І цяпер я перадаю вам кіраванне мерапрыемства. Жадаю усім слухачам плённага абмену думкамі ў межах дыскусіі з экспертамі і дзякуй вам за ўвагу да маіх першых слоў. Дзякуй вам, шановная Ірына, за ваше цікавае паведамленне, уступ. Добрый дзень, паважаныя спікеры, перакладчыкі, удзельнікі дыскусіі. Сёння мы разглядаем пытанні, звязаныя з вынікамі Другой сусветнай вайны, якая завершылася практычна 81 год таму. Аднак, як сама вайна, так і пасляваеннае ўрэгуляванне па-ранейшаму прыцягваюць да сябе ўвагу даследчыкаў і палітыкаў, а таксама прадстаўнікоў розных слаёў грамадства ў розных краінах. І мы назіраем, і гэта варта прызнаць, што ў аснове гэтай увагі, да падзеяў вайны, да падзеяў мінулага, часта ляжаць супрацьлеглыя інтарэсы ад жадання лепш зразумець, што адбывалася з людзьмі, з грамадствам, з насельніцтвам, да імкнення выкарыстаць мінулае для агрэсіўнай прапаганды і дэзінфармацыі, нават развязвання новых войн. Ад ніколі зноў да можам паўтарыць. Адной з найважнейшых пасляваенных праблем краін-пераможцаў было пакаранне ваенных злачынцаў, якія здзейснілі масавыя забойствы. У кастрычніку 26 года, як вы ведаеце, спаўняецца 80 год завяршэння Нюрнбергскага міжнароднага трыбунала над ваеннымі злачынцамі. І таксама вядома, што было ўжо некалькі десяткаў такіх маленькіх нюрнбергскіх працэсаў. Напрыклад, у 46-47 годзе ў Беларусі прайшлі аналагічныя працэсы ў Мінску, Віцебску, Гомелі і Бабруйску. Вядома, як адкрытыя, так і закрытыя працэсы над нацысцкімі злачынцамі і іх памагатамі ў Савецкім Саюзе і ў іншых краінах. Паступова пытанне, як казала Ірына, ваенных злачынцаў з'явілася на парадку дня і нямецкай юстыцыі. Найбольш шырока вядомы франкфуртскі працэс над 22 злачынцамі з ліку ахоўнікаў канцэнтрацыйнага лагеру Аўшвіц. Аб гэтым працэсе напісаны кнігі, і зняты дакументальныя і мастацкія фільмы. У 62-63 годзе, амаль паралельна, адбыўся адкрыты працэс у горадзе Кобленц, на якім асудзілі ваенных злачынцаў, якія здзейснілі масавыя забойствы на тэрыторыі Беларусі, в асноўным Мінску і ў 41-44 годах. У загалоўку нашай дыскусіі ён названы «Невядомы працэс». Хаця інфармацыя пра яго ёсць на розных мовах і ў навуковых, і ў публіцыстычных выданнях. Такое абазначэнне было выкарыстана арганізатарамі перш за ўсё, што гэты працэс мала асветлены ў беларускай, савецкай, постсавецкай сучаснай гістарыяграфіі. Напрыклад, у 1963 годзе па выніках судовых працэсаў у Кобленцы Цэнтральная газета Беларусі, Савецкая Беларусі, надрукавала толькі невялікі артыкул аб працэсе самага агульнага характару. Але ў апошнія годы пачалі з'яўляцца публікацыі, напрыклад, Александра Грахоцкага на гэтую тэму. Ёсць і іншыя невялікія публікацыі. Нядаўна ў Беларусі з'явілася ж публікацыя таго ж аўтара аб судовым працэсе ў Кобленцы 61 года. Мы сёння гаворым пра 62-63, але ў 61 ужо быў працэс, калі перад судом пасталі начальнік СС і паліцыі генеральнай акругі Беларусь Карл Цэнер і былы
кіраўнік айнзац-групы, а Ганс Герман Ремерс, абвінавачаны ў масавых забойствах у мінскім гета ў лістападзе 41 года. Вядома, што коблінскі працэс 62-63 года стаў адным з найбуйнейшых судовых разглядаў у гісторыі ФРГ, на якім разглядаліся масавыя забойствы мірнага насельніцтва ў Беларусі, у Мінску і ў навакольных і ў іншых гарадах падчас нямецкай акупацыі. Галоўным фігурантам гэтай справы быў Георг Хойзер, былы гаўштурмфюрер СС і начальнік следчага аддзела гестапа ў Мінску, які пасля вайны нават смог зрабіць паспяховую кар'еру ў праваахоўных органах заходняй Нямецчыны. І гэта, конечно, такі быў вельмі выпадак, які быў вельмі асуджаны. Разам з ім на лаве падсудных аказаліся яшчэ 10 ваенных злачынцаў. Вось, на мой погляд, працэсы ў Нямецчыне заслугоўваюць большай навуковай грамадскай увагі, бо гэтыя суды над немцамі праводзілі ўжо не прадстаўнікі краін-пераможцаў, а самі немцы, дакладней, нямецкае правасуддзе. Гэта ішло асэнсаванне вось гэтых злачынств нямецкім грамадствам, нямецкім насельніцтвам, нямецкімі грамадзянамі. Увага да тэмы пакарання за ваенныя злачынствы рэзка ўзмацнілася ў сувязі з тым, што ў лютым 22 года пачалася і працягваецца шырокамаштабная военная агрэсія Расіі супраць Украіны, у выніку якой гінуць многія, у тым ліку мірныя людзі. У сучасным міжнародным парадку дня пачалося абмеркаванне пытання аб стварэнні працы будучага міжнароднага суда над ваеннымі злачынцамі. І тут такое пытанне, наколькі гістарычны досвед можа дапамагчы ў такога роду дзейнасці. Ініцыятыва правядзення сённяшняй дыскусіі належыць беларускаму гісторыку, які вывучае военную пасляваенную тэматыку, але які па розных прычынах не змог узяць удзел у онлайн-мерапрыемстве, але гатовы удзельнічаць у далейшых праектах па тэме, яго ёсць шмат архіўных матэрыялаў, а іншых працэсах, якія не друкаваліся, яны яшчэ не ўведзены навуковы зварот. Дзякую яму за гэта. І кажу усім, што нашу дыскусію можна будзе паглядзець у запісе на сайце ДГО Форум Беларусь. Дазвольце мне вельмі сцісла прадставіць нашых дзвюх паважаных экспертак. Раней было аб'яўлена 3 экспертаў, але сёння будзе 2. Францыска Экселер, гісторык, якая спецыялізуецца на вывучэнні гісторыі ўсходняй Еўропы ў Берлінскім свабодным універсітэце з акцэнтам на параўнальных, транснацыянальных і глобальных пытаннях. Яе даследаванні сканцэнтраваны ў асноўным на наступствах Другой сусветнай вайны, транснацыянальнай справядлівасці і судах за ваенныя злачынствы, а таксама на навучэнні меж, міграцыі і міграцыі. Яе найбольш вядомая кніга, якую добра ведаюць у Беларусі навукоўцы, «Прывіды вайны, нацысцкай акупацыі і наступствы савецкай Беларусі», якая выйшла на ангельскай мове, «Host of War, Nazi Occupation and its Aftermath in Soviet Belarus», была апублікавана ў выдавецтве Cornell University ў 22 годзе. Вітаем, Францыска. Ясмін Зёнер, наша таксама вельмі паважаная экспертка, ў 23 годзе абараніла доктарскую дысертацыю «Расследаванне нацысцкіх злачынствах, судовае супрацоўніцтва паміж Цэнтральным управленнем дзяржаўнай юстыцыі па расследаванню нацыянал-сацыялістычных злачынстваў і Савецкім Саюзам 1955-1973 год». З 2017 па люты 2023 Ясмін працавала навуковай супрацоўніцай кафедры гісторыі ўсходняй Еўропы Гейдельбергскага універсітэта. З сакавіка 23 года доктар Зёмер працуе ў навукова-даследчым цэнтры культуры і гісторыі немцаў у Расіі. Цяпер давайте дамовімся пра арганізацыю нашай працы. У нас сяго 90 хвілін, 1,5 гадзіны. Ужо мы 15 хвілін ўжо працуем. На пачатку кожны з нашых спікераў адкажа на 2 пытання. Прашу нашых экспертаў, каб адказ на пытанне быў не больш 7-8 хвілін. Пасля гэтага у ўсіх удзельнікаў будзе магчыма задаць пытанне, зрабіць удакладненне, выступіць з каментаром.
І ў канцы дыскусіі я папрашу экспертак таксама на працягу 2 хвілін падвесці кароткія вынікі дыскусіі. Калі все няма супраць, будзем тады пераходзім ужо да пытанняў. Першае пытанне маё да Францыскі. Францыску, у сваёй кнізе «Прывіды вайны нацысцкай акупацыі і яе наступствы ў савецкай Беларусі» вы аналізуеце праблему таго, як пасляваенныя савецкія суды над ваеннымі злачынцамі упісваліся ў глобальны кантэкст правасуддзя пасля Другой сусветнай вайны. Што было асабліва ў гэтых працэсах? Як яны ацэньваюцца ў сучаснай навуковай літаратуры? Калі ласка, Францыска. Vielen Dank. Vielen Dank für die Einladung und vielen Dank an die Вялікі дзякуй за Organisatoren. запрашэнне, вялікі дзякуй Spannende арганізатарам і Webinar. арганізатаркам Freue mich sehr darauf. гэтага вельмі Genau, ich fange цікавага mal вебінара. gleich an. Ну што ж, тады Wie Sie ja дазвольце schon мне sagten, пачаць, als der як Zweite вы ўжо Weltkrieg zu Ende сказалі, ging, калі Другая wurden in сусветная Europa und вайна Asien скончылася ў Hunderttausende Еўропе і Menschen wegen Азіі, ihres Handelns за strafrechtlich свае verfolgt. учынкі ў час Sowohl вайны in перад судом Prozessen, die паўсталі gemeinsam сотні von den тысяч Alliierten людзей. durchgeführt Гэта wurden, былі як працэсы, якія als auch праводзілі nationalen Strafverfahren, die судовыя dann jeweils органы unter der Jurisdiktion der краін-пераможцаў, einzelnen так і Staaten нацыянальныя суды ў Von allen юрысдыкцыі alliierten асобных краін. Staaten З усіх verurteilte in absoluten Zahlen саюзнікаў, kein Staat so viele Personen wie die Sowjetunion. калі глядзець на абсалютныя лічбы, Zwischen найбольшую 1943 колькасць und людзей 1956 wurden rund 40.000 Angehörige а, der Achsenmächte in der Sowjetunion былі verurteilt, якраз такі darunter etwa пераследаваліся ў 34.000 Савецкім deutsche Саюзе. Staatsangehörige. Hinzu kamen dann noch geschätzt mehr als 300.000 sowjetische Staatsangehörige, Каля 40 тысяч die wegen Hochverrates, also Измена службоўцаў Родины, angeklagt waren сіл und denen Асі speziell былі die асуджаны ў Савецкім Zusammenarbeit mit Саюзе і deutschen у тым Organisationen ліку vorgeworfen 34 тысячы немцаў Der і Prozess яшчэ in Minsk больш за im 300 тысяч Januar савецкіх грамадзян, 1946 якіх war wie Sie auch schon sagten, абвінавачвалі Teil ў einer Serie von 8 здрадзе радзіме Öffentlichkeitsprozessen, альбо die ў im пасобніцтве Dezember, нямецкім zwischen акупантам. Dezember Працэс у 1945 Мінску und праходзіў паміж dann снежнем im 45-го Winter 1946 in der і Sowjetunion зімой stattfand. 46-го Fand года. in Städten, І die гэта während быў des Krieges адзін unter з тых Deutscher Besatzung 8 публічных waren. працэсаў, якія Diese праходзілі Serie von 8 у Савецкім Саюзе ў öffentlichen гарадах, Prozessverfahren und якія direkten знаходзіліся пад Zusammenhang нямецкай ist акупацыяй. verbrieft mit dem Nürnberger Prozess, І тут der была von November непасрэдная 45 bis сувязь Oktober з 1946 нюрнбергскім stattfand. працэсам, які адбываўся з Angeklagt in лістападу Minsk waren 45-го па Angehörige der кастрычнік deutschen 46-го года. Streitkräfte. Ich У würde ganz Мінску gern перад судом meiner Antwort auf die паўсталі Frage людзі, якія служылі kurz ў umreißen, германскай wie die арміі. Forschung І я die хачу Prozesse der тут на 1940er пачатку Jahre bewertet. адразу звярнуцца да пытання, Grundsätzlich können wir як sagen, dass цяпер der навука Grad ацэньвае an з юрыдычнага пункту Rechtsstaatlichkeit sehr гледжання гэтыя unterschiedlich працэсы ausgeprägt 40-х war. гадоў. І трэба Also адразу sowohl сказаць, von што Land zu Land ступень verschieden, таго, als auch наколькі von Verfahren zu прававымі былі Verfahren. гэтыя працэсы, гэта Deswegen вельмі macht es рознілася ад meines краіны да Erachtens am краіны meisten і Sinn, ад wenn wir diese у кожным Prozesse асобным als Teil выпадку. eines Spektrums verstehen, А, das zwischen zwei Polen Мне verläuft. падаецца, што найлепш Dieses Spektrum паказаць іх усе und на an dem пэўным einen Ende спектры steht der паміж двумя палюсамі, rechtsstaatliche і Strafprozess. Also die адным Idee, полюсам dass з'яўляецца unabhängige сапраўды Richter, Richterinnen, крымінальны die працэс, які unparteiisch адбываецца па strikt am Rechtsstaat orientiert. правілах Das ist правовой sozusagen das дзяржавы. theoretische Ideal eines Гэта fairen тэарэтычны Verfahrens, das in der ідэал Praxis wahrscheinlich справядлівага nie працэса, vollständig erreicht які wird. на Und практыцы dann am бадай anderen ніколі Ende не steht быў der klassische зрэалізаваны. Schauprozess, А also ein другім politisch полюсам гэтай gesteuerter шкалы Prozess mit будзе тады konstruierten класічны Vorwürfen, паказальны unrichterlicher працэс, то бок Unabhängigkeit працэс, und які vorab feststehenden вядзецца па Schuldsprüchen, палітычных правілах, wie man die сканструяванымі klassischerweise etwa aus den абвінавачаннямі, Moskau-Prozessen там, der дзе Jahre суддзі 1936 і bis суд не 38 kennt, з'яўляюцца als незалежным і eine Reihe прысуд von вызначаны, перадвызначаны раней. Такімі Kommunisten былі, напрыклад, angeklagt маскоўскія wurden, ein працэсы sehr öffentlicher 36-38 Prozess. гадоў, Und wenn wir nun diese тое, што Nachkriegsprozesse мы der ведаем як 1940er сталінская Jahre entlang законнасць. dieses Spektrums І вось калі мы einordnen, цяпер dann wird працэсы recht schnell deutlich, wie позніх 40-х unterschiedlich гадоў ihr размясцім на гэтай rechtsstaatlicher шкале, Charakter то Und wie адразу stark будзе auch die відаць, наколькі Strafjustiz рознымі nach яны dem былі Zweiten ў сэнсе Weltkrieg сённяшняга von разумення politisch законнасці. beeinflusst. Будзе Ich glaube, зразумела, die наколькі Erfahrung ist суды eine Gewalt, die залежалі mit tiefem ад Bedürfnis geprägt war, палітычна die begangenen уплываў, Verbrechen ад zu ahnden, rechtlich oder auch außerrechtlich. уплываў Und таго гвалту, wenn man які sich быў jetzt здзейснены, einzelne і Prozesse ад anschaut, sieht man, dass die жадання Gerichtsvertretungsprozesse der westlichen пакараць Alliierten тых, in хто Europa быў auch nicht вінаваты immer den ў здзейсненых rechtsstaatlichen злачынствах. Standards entsprachen, die diese Staaten im eigenen Працэсы над Land вайсковымі verfügen wollten. злачынцамі яны Also es таксама gab zum не заўсёды Beispiel адпавядалі gelockerte стандартам, Beweisräume законным oder die стандартам Rechte у der Angeklagten waren im Vergleich zu краінах nationalen саюзніцах Strafverfahren у заходняй eingeschränkter. Еўропе. Oder problematische Verhörmethoden.
часам здараліся праблематычныя метады допыту. І якраз такі еўрапейскія каланіяльныя дзяржавы, Нідерланды, Великабрытанія, Францыя, праводзячы працэсы супраць ваенных злачынцаў у Азіі, супраць прадстаўнікоў японскай арміі, яны тут часта парушалі свае ўласныя правілы. Але найбольш блізка да вось таго, да другога полюсу гэтай шкалы стаялі якраз такі працэсы ў Савецкім Саюзе. Як працэсы супраць службоўцаў нямецкай арміі альбо асобных органаў, а таксама супраць уласных грамадзян. Ува ўсіх працэсах, якія пачаліся яшчэ з 45-го года і працягваліся да 49-го года, гэта так вядомы працэс у Хабаровску, тут ад пачатку было вядома, што тыя, хто стануць перад судом, яны будуць пакараныя. Аднак розніца з паказальнымі працэсамі 30-х гадоў была ў тым, што, прынамсі, злачынствы былі сапраўднымі, яны былі добра задакументаванымі. Гэта былі забойства савецкіх военнапалонных, гэта былі злачынствы супраць мірнага насельніцтва, гэта гвалтоўныя перамяшчэнні, вываз на працу ў Германію. То бок самі злачынствы, яны былі рэальнымі, яны былі добра задакументаванымі, яны былі масавымі, але уласна праблема палягала ў тым, як даводзілася ў кожным выпадку індывідуальная адказнасць асобных абвінавачаных. І вось гэтая праблема доказаў, яе ўсведамлялі насамрэч і самі органы. Злачынствы былі, але дакладна даказаць, хто з абвінавачаных адказваў за якую злачынства, гэта было вельмі цяжка. Гэта праблема назіраецца ва ўсіх працэсах. Калі паглядзець на ўнутраныя дакументы судоў, і я мела такую мажлівасць, напрыклад, на прыкладзе працэса, які адбыўся ў Чэрнігіве ва ўкраіне. Цяпер у нас ёсць доступ да былога архіву КДБ, украінскага КДБ у Украінскай ССР у Кіеве, то мы бачым, што самі супрацоўнікі органаў юстыцыі і следства, яны добра усведамлялі, што і у іх ёсць праблемы у супастаўленні злачынцаў і таго, што імі зроблена. Ну, вось такім будзе мой адказ. Дзякуй вялікі, Францыска, за вось такую характарыстыку. Ну, конечно, каб даведацца глыбей пра вашы падыходы, трэба чытаць кніжку. Ясмін, у мяне пытанне да вас. Чаму коблінскі іншыя судовыя працэсы над нацысцкімі злачынствамі, напрыклад, франкфуртскі, працэс, пачаліся ў Федэратыўнай Рэспублікі Германія амаль праз 2 дзесяцігоддзя пасля заканчэння вайны, а не раней? Наколькі гэта было заканамерным? Кароткий адказ будзе. Для такіх працэсаў патрэбная нейкая інстанцыя, нейкі орган, які будзе займацца следчымі дзеяннямі і ў стане праводзіць комплекснае расследаванне такіх маштабных злачынстваў. Тое, што якраз такі апісала Францыска у дачыненні да Савецкага Саюза, у меншым сэнсе, але гэта можна прымяніць і да Федэратыўнай Рэспублікі Нямецчына. Як паказалі работы Эйхмюллера і Райман, было вельмі мала працэсаў, у якіх гаворка тады, на пачатку 50-х гадоў і ў канцы 40-х, якіх бы ішла гаворка пра злачынствы на тэрыторыі Савецкага Саюза. Збольшага там разглядаліся якраз такі тыя злачынствы, якія былі здзейснены на прасторы былога нямецкага рэйха. Якраз такі яны траплялі ў заходненямецкія суды. Там была гаворка пра даносы, напрыклад, гэта самая масавая склад злачынстваў з тых, якія раскладаліся.
А потым іншыя злачынствы. Як бы то ні было, гэта ўсё, што было прывязана да тэрыторыі былога нямецкага рэйху. Напрыклад, злачынствы ў часе так званай імперскай ночы пагрому, крыштальнай ночы ў 38 годзе. І ўсяго каля 1,2% гэтых ранніх працэсаў датычылі халакосту ва ўсходняй Еўропы альбо злачынстваў, здзейсненых службоўцамі вермахта. І прычынай было тое, узбуджэнне справы, яно залежала ад таго, ці знойдзецца нейкі заяўнік, які будзе гатовы. А гэта значыць, гэта чалавек, які павінен быў выжыць, альбо ягоныя сваякі, якія маглі падаць такую заяву ў паліцыю для таго, каб органы юстыцыі маглі пачаць расследаванне і пераслед злачынства. Прычым, якраз такі для Федератыўнай Рэспублікі Мінск з'яўляецца асобным месцам. Ужо ў 40-х, 50-е гады прайшло некалькі, у літаральным сэнсе, адзін альбо, можа, два працэсы, якія датычылі транснацыянальных злачынстваў, канкрэтна Мінска, таму што тут, у мінскім гета і ў аколіцах Мінска, як нам усім вядома, у 42-43 годзе забівалі, у тым ліку, яўрэяў, дэпартаваных з нямецкага рэйху, гэта значыць нямецкіх грамадзян. І, напрыклад, вельмі вядомым выпадкам з'яўляецца працэс супраць Адольфа Рубе. Ён быў службоўцам гестапа у службе камандзіра паліцыі бяспекі СД ў Мінску, і ўжо ў канцы 46-го года на яго падаў заяву былы вязень гета з Франкфурта, і ў 51-м годзе Адольфа Рубе прысудзілі да пажыццёвага зняволення, але, праўда, выпусцілі ў 62-м годзе. У сярэдзіне 50-го года, у 50-х гадоў распаўсюдзілася такая установка на тое, што час падвесці рысу пад гэтым расследаваннем і перагарнуць старонку. Так што у палітыкі заходняй Нямецчыны ў гэты час былі згодныя ў тым, што 10 гадоў гэта дастаткова для таго, каб дастатковае пакаранне для самых вялікіх злачынцаў, для самых жорсткіх злачынстваў. І тое, што до 1958 года маштабных пераследаванняў не было, гэта якраз такі звязана з тым, што я ўжо сказала ў пачатку, не было асобнай інстанцыі, а нямецкія пракуратуры, яны працуюць па тэрытарыяльным прынцыпе. Адпаведна, калі злачынства здзейснена за межамі Нямецчыны, то няма адказнай пракуратуры, няма кампетэнтнай за гэта пракуратуры. Акрамя таго, было мала гістарычных ведаў, і мала хто з усходнееўрапейскіх ахвяр засталіся ў жывых, каб падаць такую заяву. Адсутнічалі у тым ліку стасункі прававой дапамогі паміж Савецкім Саюзам і Федэратыўнай Рэспублікай, хаця ў 55-м годзе і былі адноўлены дыпламатычныя стасункі. Дарэчы, і ў Савецкім Саюзе на вось гэты момант, на сярэдзіне 50-х гадоў, пераслед нацысцкіх злачынстваў у Нямецчыне таксама не з'яўляецца прыярытэтам. І гэта прывяло да таго, што злачынцы, былі нацысцкія злачынцы, яны, скажам так, пачалі адчуваць сябе ў сваёй краіне больш упэўнена, адбылася іх рэінтэграцыя ў грамадства, і якраз такі тое, што яны змаглі нават зрабіць пэўную кар'еру. І толькі пасля гэтага працэса супраць Рубе стала зразумела, што трэба стварыць нейкую асобную інстытуцыю, і так была створана Цэнтральнае ведамства юрыдычных упраўленняў федэральных зямель у Людвігсбурге. І калі мы паглядзім цяпер на выпадак Ойзера, то працэс, які адбыўся ў Кобленцы, ён насамрэч базіраваўся якраз такі на расследаваннях, якія праводзіла ведамства, Цэнтральнае ведамства ў Людвігсбургу. Там была такая невялічкая затрымка праз тое, што ягонае прозвішча было неправільна запісана
у дакументах на вышук. А ён у гэты час, як вы правильно сказалі, рабіў кар'еру, і на момант свайго арышту ў 59 годзе ён быў кіраўніком крымінальнай паліцыі ўсёй зямлі Рэйнланд-Пфальц. І вось такі прынцыповая розніца з Савецкім Саюзам, пра што казала таксама Францыска, была ў тым, што у Федэратыўнай Рэспублікі вялося вельмі шырокая следчая праца, але вось пакараных было вельмі мала. І гэта, калі хочаце, вось адваротныя адносіны, чым у Беларусі. І я паспрабавала, рыхтуючыся да сённяшняга мерапрыемства, скласці такую статыстыку, колькі чалавек увогуле вымушаны былі абвінавачаны нямецкімі судамі у злачынствах на тэрыторыі Савецкага Саюза, і мушу сказаць, што там літаральна, можа, чалавек 200. І каля 27 з іх былі абвінавачаны выключна за злачынствы на акупаванай тэрыторыі Беларусі, і яшчэ 36 чалавек, якія тым ці іншым чынам былі звязаны. Вось такім будзе мой адказ на ваше пытанне. Дякую, Ясмін. Так, звычайна вы сказалі, што былыя нацысты, злачынцы пачалі інтэгравацца у нямецкае грамадства, нават атрымалі добрыя, атрымоўваць сталі добрыя пасады вось у канцы 50-х гадоў. І я вось таксама чытаў, што генерал паліцыі, акупацыйнай паліцыі ў Мінску, Карл Цэнер, ён звярнуўся з патрабаваннем, каб яму далі пенсію ў 59 годзе, бо ён меў званне генерал-майор. І тады вось пачалі вывучаць яго дакументы, і вось тады была пачата справа ў 61 годзе супраць яго. Замест пенсіі ён атрымаў, конечно, вось гэты суд. І дзякую вы, што вы цікава расказалі вось пра арганізацыйныя падыходы стварэння цэнтральнага кіраўніцтва. Але мне таксама здаецца, што вельмі важны такі фактар, што проста да 60-х гадоў ужо вырасла новае пакаленне немцаў, якія ўжо адчувалі нават адказнасць за гэта. Яны не былі звязаны, для іх гэта было ўжо мінулае. І таму вось мы ведаем, як і пракурор Браўн, ён выкарыстоўваў маладых следчых, запрашаў, каб яны вось следавалі гэтай справы. Дзякуй, Ясмін. Францыска, такое пытанне да вас. Мы ведаем, зноў жа, калі мы вывучаем коблінскі працэс, нас цікавіць мінулае, але мы таксама і сучаснасць разглядаем, і, можа, будучыню. Вось, да завяршэння канфлікту, і адразу пасля яго заканчэння, як паказвае гісторыя, значная частка насельніцтва, прынамсі ў краінах пераможцах, імкнецца да пакарання ўсіх ваенных злачынцаў, а таксама асоб, якія супрацоўнічалі з імі. Але з цягам часу гэта імкненне слабее. Ці магчыма ў рэальнасці увогуле прыцягнуць да адказнасці ўсіх ваенных злачынцаў? Калі не, то чаму? Ja, vielen Dank für die Frage. Also ich glaube, Вялікі дзякуй за пытанне. Вельмі кароткі адказ не, таму што гэта немагчыма з інфраструктурных і арганізацыйных прычынаў. І таксама, што тычыцца Другой сусветнай вайны, то тут гэта было вельмі шмат для якой бы то ні было прававой сістэмы. Таму гэта праходзіла селектыўна, і таксама гэта было пытанне практычнага аджыццяўлення і рэсурсаў, якія былі для таго. Але ж выдатнай асаблівасцю юрыстычнага расследавання ў Еўропе з'яўляецца яго паралельнае развіццё па той і другі бок жалезнай заслоны. Як ва ўсходняй, так і ў заходняй Еўропе, як у сацыялістычных, так і ў капіталістычных дзяржавах, у дыктатурах, аўтарытарных і дэмакратычных краінах
пасля eskaliert першай weiter kam in der хвалі zweiten Hälfte гэтых der працэсаў 1940er у Jahre другой палове ein 40-х deutlicher гадоў Rückgang zu Beginn der змянілася 1950er значным Jahre, von dem спадам Jasmin у Söner jetzt auch eben schon gerade 1950-х гадоў, gesprochen hatte. аб чым ужо Und нам wir sehen казала dann, dass Ясмін auch in der Зюнер. І мы Sowjetunion, бачым, што eines der таксама zentralen і Orte deutscher в Савецкім Kriegsverbrechen, die Саюзе Strafverfolgung цэнтральным der месцы Angehörigen гэтых von mutmaßlichen злачынстваў, Kollaborateuren bereits Anfang der 1950er Jahre там, zurückging. дзе ўжо ў пачатку Da, 50-х also гадоў гэтых wesentlich war працэсаў einmal der таксама Richard Stalins Tod стала менш. Пасля 1953 смерці zu Сталіна ў einer 53-м moderateren годзе Strafpolitik kam. Und dann gab es была першапачатковыя 1955 im крокі ў Rahmen напрамку einer Teilamnestie дэсталінізацыі von больш sowjetischen умеранай патэнцыяльнай Staatsbürgern, die палітыкі. zu 10 Jahren У Haft oder weniger 1955 у wegen, рамках частковай Zitat, jetzt амністыі sozusagen Beihilfe савецкія und Unterstützung des грамадзяне, Feindes адсуджаныя на verurteilt worden 10 waren, гадоў die або wurden менш aus за der Haft entlassen. дапамагацтва ворагу, Und es galt auch für Personen, былі die alleine wegen памілаваны. ihres Dienstes in deutschen І Streitkräften verurteilt wurden. гэта былі таксама тыя людзі, Ausnahme якія waren былі diejenigen, асуджаны die за wegen службу ў Mordes und нямецкіх Folter an узброеных sowjetischen сілах. Zivilisten Аднак тых, verurteilt хто быў oder Bürgern асуджаны за verurteilt worden забойства і waren. катаванні грамадзян, Das яны heißt, es былі gab выключаны з гэтай 1955 schon diese амністыі. Teilamnestie То und бок dann wurden ужо ў 1956, 56-м ein Jahr годзе später, была alle гэтая verbliebenen частковая deutschen амністыя, і Kriegsgefangenen und пасля Kriegsgefangenen anderer гэтага mitteldeutschen alliierten астатнія Mächte нямецкія военныя палонныя, у тым entlassen ліку und асуджаныя dann за in diesem Fall in die beiden гэтыя deutschen злачынства, Staaten, also былі Ost- und вызвалены і Westdeutschland, рэпатрыіраваны ў repatriiert. нямецкія дзяржавы Aber dann на sehr kurz ўсход і на darauf захад. setzt schon Ende Але der 1950er потым, Jahre setzt у die канцы sogenannte zweite 50-х Welle von гадоў пачалася Kriegsverbrecherprozessen ein. другая хваля In der судовых Sowjetunion, працэсаў па ваенных in anderen Staaten des злачынствах. Warschauer У Pakts, Савецкім Paktes Саюзе, wie у in іных Polen oder дзяржавах in der варшаўскай DDR дамовы, und dann такіх halt як noch in Польша, Bewusstsein Усходняя Германія Deutschland. і Und таксама ў diese заходняй Prozesse Германіі. fanden natürlich Гэтыя überschrittensmäßig суды zwischen nationalen Kontext адбываліся statt und ў wurden auch von diesem канкрэтных geprägt. нацыянальных Und кантэкстах zeitgleich і waren sie aber auch фарміраваліся Gegenstand імі, intensiver але ж politischer яны былі прадметам Auseinandersetzungen zwischen інтэнсіўных Moskau, палітычных Washington DC, спрэчак Ostberlin паміж und Bonn zum Масквой, Beispiel. Also noch viel Вашынгтонам, stärker Усходнім als die Берлінам, Prozesse der Бонам, 1940er яшчэ Jahre больш, чым sehen wir працэсы hier, 40-х wie гадоў. diskursiv auf То бок мы vielfältige Weise тут transnational бачым miteinander verflochten транснацыянальныя sind. гэтыя ўсе сувязі Und es і ist eine sehr interessante Frage, адносіны. wieso kommt es erst zu І diesem гэта Rückgang und dann auf einmal вельмі doch wieder zu einer цікавае Zunahme in пытанне, der чаму Sowjetunion. было нейкі спад гэтых хваляў Soviel і ich потым weiß, gibt зноў es павелічэнне. keine internen Наколькі я Berichte, ведаю, aus denen man die Entscheidung des Politbüros direkt мы nachvollziehen kann. не Das ведаем, heißt, wir können jetzt hier якія nur былі рашэнні mutmaßen, ў aber палітбюро. es Гэта war можна bestand толькі ja immer неяк Kombination aus verschiedenen innen- und дагадвацца außenpolitischen аб Faktoren, гэтым, die але dazu гэта было geführt haben, dass es спалучэнне wieder zu розных dieser Zunahme унутраных der і Prozesse kam. знешнепалітычных фактараў, чаму гэтых Also zum працэсаў einen зрабілася больш. innenpolitische Erwägung, Па-першае, гэта былі zum ўнутрыпалітычныя Beispiel Irina Sklokina меркаванні, sehr як Ірліна interessant gezeigt Склокіна in ihren паказала, Forschungen, dass што у im сваіх System, also in даследаваннях, der Sowjetunion, die што Rückkehr у von Савецкім denjenigen, Саюзе die im Zuge der Amnestie вызваленыя freigelassen паводле worden waren, амністыі vielerorts 56 dann zu года lokalen прывязло да Konflikten таго, што geführt hat ўзніклі und vor allen мясцовыя Dingen auch zu neuen канфлікты і Anschuldigungen новыя von Seiten der Opfer, абвінавачванні з боку was dann ахвяр. wiederum zur І Wiederaufnahme гэта, ў сваю strafrechtlicher чаргу, Ermittlungen прывяло führte. да Also in паўторнага diesem адкрыцця Fall крымінальных Prozesse gegen расследаванняў. sowjetische То бок, Staatsangehörige, гэта die былі schon einmal працэсы verurteilt worden waren, супраць die jetzt савецкіх zurückkehren, грамадзянаў, якія neue ўжо былі Anschuldigungen und dann асуджаны, werden die Prozesse вярнуліся gegen sie і wieder зноў aufgerollt, wenn sie zum Beispiel проці іх пачаліся in der працэсы. lokalen Polizei unter den Deutschen Калі яны пры немцах працавалі ў лакальнай мясцовай in der Polizei паліцыі, gedient haben und Verbrechen калі verübt яны haben. там служылі, нейкія Aber зрабілі злачынствы. der KGB, also der durch Але den ж, durch акрамя Khrushchevs таго, Geheimrede ja КГБ, eben які diskreditiert worden значна war, быў hat auch versucht, дысцыплінаваны ein сакрэтнай positives прамовай öffentliches Мікіты Image, Хрушчова, kann man sagen, імкнуўся стварыць aufzubauen. Also als пазітыўны diejenigen, die jetzt публічны імідж, NS-Verbrechen, Nazi-Verbrechen як oder Verbrechen gegen die паслядоўнага Deutschen stattgefunden haben, абвінавачання zur нацысцкіх Verantwortung калабарантаў, ziehen каб würden. прыцягнуць іх да адказнасці. Und dann ist, glaube ich, schon auch nochmal sehr wichtig, І also diese таму яшчэ Prozesse vom вельмі Ende der важна, што 1950er гэтыя Jahre an, працэсы ў aber канцы 50-х 1961 findet der гадоў, Prozess але von ж у Adolf Eichmann in 61-м годзе Jerusalem адбыўся statt суд над und Адольфам bringt Эйхманам у die Іерусаліме. deutschen Verbrechen, І ён вярнуў Kriegsverbrechen нацысцкія gegen die zutiefst злачынствы, am weltweiten Publikum геноцид erneut nochmal anders у ins грамадскую Bewusstsein. свядовасць па Und ўсім es свеце. verschärfen sich jetzt vor allen Dingen auch І такім mit dem чынам Aufstieg der Bundesrepublik з zu уздымам einem Федэрацыйнай Рэспублікі Германії also in einem Machtgefüge des Kalten Krieges у an sich яе erstarrt, у гэтай халоднай вайне, verschärfen як sich гэта auch die важная Ost-West-Spannungen über die дзяржава, Beschäftigung і von тут ehemaligen расце таксама Nazi-Funktionären напружанасць westdeutschen паміж усходам і Staatsorganen. захадам, Es gab ja eine große і Kontinuitätslinie
працяглай працы, і то, што былыя нацысты, чыноўнікі працягвалі працаваць у дзяржаўным апараце. І пасля таго яны ў ФРГ працавалі, і тут гэта робіцца такім вялікім канфліктам паміж ГДР, ФРГ, паміж Савецкага Саюза, стран Варшаўскага пакта і Заходняй Германіі, Нямецчына таксама, і Вялікай Брытаніі і США. І тут адбываецца такой глобальны дыскурс пра гэтае, аб юрыдычнай адказнасці за ваенныя злачынствы ў ролі міжнароднага крымінальнага права. І мы бачым тут, што ў 60-е годы савецкі ўрад неаднаразова абвінавачваў Захад тым, што той адказваў абарону ваенным злачынцам. Гэта быў, напрыклад, Адольф Хойзінгер, які быў генералам вермахта і змагаўся з партызанамі, і таксама быў адказны за забойства грамадзянскага насельніцтва ў Беларусі, і пасля таго ён зрабіў кар'еру ў Бундесвере, і пазней у США, у Вашынгтоне ён таксама працаваў у адном камітэце для НАТО, і яго ніколі не прыцягнулі да адказнасці, і гэтыя абвінавачанні з Савецкага Саюза, з ГДР, яны таксама мелі вельмі вялікую прапагандысцкую вагу, і таксама былі вельмі жорстка рытарычна сфармуляваны. І пасля гэтага, то есть яны былі некарэктныя, але ж там было зерне праўды. Так, што тычыцца Адольфа Хойзінгера, тое, што ён быў злачынцам, і гэта, і тут няма пра што і спрачацца. І такім чынам савецкі ўрад, ён распачынаў свае суды, і тады ўжо ФРГ таксама пачалі гэтыя працэсы, каб паказаць сур'ёзнасць сваіх намераў. І тут грамадства грала іншую ролю. У 40-е гады ў Савецкім Саюзе былі два типы. Гэта былі працэсы, якія адбываліся за выключэннем грамадскасці, і таксама такія, якія з 45-го года. Гэта былі працэсы над людзьмі, якія служылі ў паліцыі, іх асуджалі ў вёсцы ці ў небольшым горадзе перад жыхарамі. І таксама апублікаваліся артыкулы. Я бачыла тут нейкую інфармацыю пра раённыя такія суды, якія былі адлюстраваны ў раённых газетах. Гэта Марина Горка ў 46-м годзе на юге ад Мінску. Гэта была толькі газета гэтага раёна, які паведаміў пра гэтыя працэсы. І пасля ўжо па рэспубліканскія працэсы гэта было таксама пра гэтыя калабарантаў, якія якобы працавалі з нямецкімі ўладамі, і то бок гэта было ўжо больш увагі не толькі супраць немцаў, але ж таксама і савецкіх грамадзянаў, якія патэнцыяльна таксама рабілі гэтыя злачынствы. Можа, гэта для дыскусіі будзе цікава, чаму, як зменіцца грамадская ўвага ў 60-е гады да гэтых працэсаў. Дзякуй. Дзякуй, Францыска. Конечно, і бачыце, што расследаванне гэтых спраў яно залежала ад супрацоўніцтва паміж прававымі органамі Савецкага Саюза, Германіі. Там не ўсё было так, мы ведаем. Не ішло гэта супрацоўніцтва па ідэалагічным, там, па палітычным матывам, і мы ведаем, што
на той жа коблінскі працэс павінны былі прыехаць сведкі з Беларусі, павінны былі прыехаць юрысты з Савецкага Саюза, але апошні час яны там не атрымалі візы, пры гэтым ось піша там беларускі навуковец. Таму зразумела, вось для паспяховых, для такога хуткага завяршэння трэба супрацоўніцтва, якое часта і не бывае. Ясмін, вам такое пытанне, крыху можа пра сучаснасць, вось адайсці ад гісторыі ў сучасную практыку, тым ліку юрыдычную. Можа, вы ведаеце, што ў Беларусі пасля змяненняў крымінальна-працэсуальнага кодэксу ў 2023 годзе пачалі адбывацца судовыя працэсы над ужо памерлымі ваеннымі злачынцамі перыяду Другой сусветнай вайны. Ці вось былі іншыя падобныя прыклады у больш ранейшыя часы? І як вы можаце ацаніць вось это суды над памерлымі асобамі з палітычнага, гістарычнага пункту гледжання? Дзякуй. Vielen Dank für diese Frage. Дзякуй вялікі за гэтае пытанне. Я мушу прызнацца, што я мала займалася гэтым феноменам, але тым не менш паспрабую зрабіць параўнанне і спашлюся якраз такі на тое, што вы згадалі ў канцы, што спачатку, што беларускія сведкі не маглі прыехаць у Кобленц. Сапраўды, візы ім не далі, але потым дазвол ім далі нямецкія ўлады, але ўжо савецкія ўлады сказалі, што мы больш не гатовыя паслаць нашых сведкаў на ваш працэс. А гэта было б першым разам. Першы раз, калі СССР паўдзельнічала, гэта быў працэс ва ўсходнім Берліне. Але гэта... А цяпер, пераходзячы да вашага ўласнага пытання, тут сапраўды і прапаганда, і дзяржава, і патрэбы грамадства закранутыя гэтым настолькі ж моцна, як і уласна юрыдычныя моманты. У чым сэнс юрыдычнага расследавання? Калі ў нас ёсць абвінавачаны, то можна было б сказаць, што гэта сапраўды бессэнсоўная справа. Таму што мы ж хочам пакараць нейкага абвінавачанага. Але вось публічны публічнасць тут важна. Але хто гэтыя памерлыя, якіх мы выцягваем тут на суд? Я так разумею, што вось гэтыя змены ў крымінальным кодексе, у тым ліку яны былі зроблены для таго, каб прыцягваць да адказнасці, скажам так, у тым ліку чальцоў літоўскіх, украінскіх шуцманшафтаў, якія былі задзейнічаны на тэрыторыі накупаванай тэрыторыі Беларусі, каб таксама дыскрэдытаваць Украіну. Так што я б магла сказаць, што тут можна праследзіць нейкую традыцыю, якая вядзе нас да дэманстрацыйных працэсаў 60-х гадоў. Калі гэта былі не паказальныя працэсы, як у 30-х гадах, калі людзей асуджалі з-за прыдуманых злачынстваў. А тут у нас былі сапраўды злачынствы, але немажліва дакладна вызначыць суадносіны паміж злачынствам і той асобай, якую ім абвінавачваюць. Сапраўды, доўгі час савецкая ўлада, яна абвінавачвала Захад у тым, што ён прыкрывае гэтых злачынстваў, то бок жывых людзей, якія заставаліся на Захадзе. І мне бы вельмі было цікава, хто выступае ў якасці сведкаў на гэтых беларускіх працэсах супраць памерлых. Тады б гэта ў пэўным сэнсе
вяртання справядлівасці для ахвяр. У чым сэнс гэтых працэсаў? Прызнанне гэтага пакут ахвяр у Беларусі, яно ўжо адбылося. І тады, можа, гэтыя працэсы разлічаны на заходнюю публіку, на заходнюю грамадскасць. Тады можна было падумаць, навошта рабіць гэта ў форме судовых працэсаў. Можа, іншым чынам можна было б лепш нагадаць заходняй грамадскасці пра пакуты беларускай нацыі ў час вайны. Можа, тут гаворка ідзе выключна пра палітычнае рашэнне. Каб яшчэ раз, і Францыска ўжо згадала, можа, за гэтым стаіць якраз такі зацікаўленасць арганізацый, якія сталі нашчадкамі савецкага КДБ. Тады можна было б лічыць, што гэта ўнутраная дынаміка нейкае развіцця ў савецкіх і постсавецкіх органах бяспекі. Наколькі гэтыя органы падрыхтаваныя для правядзення такіх працэсаў, наколькі ў іх ёсць гістарычная веда і патрэбная для падобных працэсаў. Таму што калі мы ўспомнім пра юстыцыю 60-х гадоў, то мы ўбачым, што ў Савецкім Саюзе, у адрозненне ад, напрыклад, Польскай Народнай Рэспублікі, не было спецыялізаваных інстанцый, спецыялізаваных органаў. І якраз такі працэс Айхмана даў імпульс для стварэння падобных спецыялізаваных органаў пераследу. І ў Чэхаславакіі, і ў ГДР гэта пачалося. Прапаганда яна мела месца у шмат у якіх дзяржавах усходняга блоку, дарэчы, у Савецкім Саюзе якраз можа менш, але вось якраз такі ў Польшчы, у Чэхаславаччыне і у Нямецкай дэмакратычнай рэспублікі тут хутчэй пачалі збіраць добрую дакументальную базу, каб паспяховей узаемадзейнічаць з заходненямецкімі органамі. Наколькі памяць пра гэтыя працэсы 60-х гадоў яна захоўваецца, я сказаць не магу. У тым ліку сярод гісторыкаў. Я заўважаю вялікую розніцу. І гэта залежыць ад таго, наколькі добра былі тады праведзеныя расследаванні. І ў гэтым сэнсе тыя працэсы, якія адбываліся ў Савецкім Саюзе, гэта не найлепшы прыклад. Дякую. Дякую, Жасмін. Дякую, Францыска і Жасмін, за вашы грунтоўныя адказы. І зараз у нас ёсць магчымасць пачуць пытанне ад нашай паважанай аўдыторыі. І ўжо ёсць пытанне ад Алісі Шмідт. Яно ёсць у нашым чаце вебінара на нямецкай і на перакладзена на беларускую мову. Дзякуй. Пытанне наступнае. Вялікі дзякуй за вашы выступы і мадэрацыю. Маё пытанне да Францыскі Экселер і Ясмін Зёнер. Пытанне. Чаму веды пра гэтыя працэсы на сённяшні дзень не вельмі распаўсюджаны ў Федэратыўнай Рэспублікі Германії? Якой была сітуацыя ў ГДР? Ці было там пра іх больш вядома? Дзякуй за пытанне. Ну, хто пачне? Давайте. Францыска, я бачу, уключила мікрафон, так? Зразумела пытанне вам, так? Ja, genau. Ich schaue sie mir. Ja. Так, яно ў мяне таксама перад вачыма. Ну, тут я не ведаю, можа, Ясмін можа сказаць дакладней, але я мушу толькі гадаць. Гэта будуць мае дапушчэнні.
што можна было ведаць, што дакладна нельга было ведаць, і што людзі лічылі, што яны ведалі. Веды, яны не ўвесь час былі даступны для ўсіх. Працэсы, якія адбываліся ў Нямецкай дэмакратычнай рэспублікі, яны часта праходзілі ў зачыненым рэжыме, з зачыненымі дзвярыма. Так што там паўставала вельмі такая спецыфічная карцінка. І гэта можна пэўным чынам параўнаць з савецкімі працэсамі. Быў брак інфармацыі, калі мы сёння з сённяшняга нашых пазіцый глядзім тады. Вядома ж, сёння мы ведаем шмат больш, але тым не менш, нават і гэта недастатковая, недахоп інфармацыі, ўсё ж даносілі да грамадскасці не ў поўным маштабе. Шмат з таго, што гісторыкі напрацавалі ў пазнейшыя гады, гэта, вядома ж, адно пытанне, але нават не ўсё, што было вядома тады, яно трапляла ў газеты і станавілася вядомым грамадскасці. Ясмін, што ты магла б дадаць да маіх слоў? А я падказала інакш. Aber vor allem vor dem Hintergrund, dass ich, glaube ich, die grundsätzliche Frage, also ich werde genauso spekulieren. Ну як, зноў жа, гэта у мяне таксама будуць дапушчэнні, не ў метадычным плане, але мы мусім сказаць, што любыя веды, яны маюць свой перыяд полараспаду, і гэта датычыць таксама ведаў пра гэтыя працэсы. То бок, павінны быць людзі, якія цікавяцца такімі рэчамі, каб веда гэта захоўвалася ў памяці грамадства. І тут кідаецца ў вочы, што ўсе ведаюць першы працэс злачынцаў з Аўшвіца. Але ўсе тыя месцы, якія знаходзяцца на ўсход ад Аўшвіца, ад Асвянціма, акупаваная Польша, вялікая частка, і тым больш усё, што далей на ўсход, гэта ўсё, хаця гэта былі і пра гэтыя месцы таксама былі расследаванні і працэсы. Я магу згадаць некалькі працэсаў 68 гадоў, то бок тады яны абмяркоўваліся, тады яны былі на вачах у грамадскасці, але тым не менш пасля яны зніклі з агульнай памяці. І на сённяшні дзень я б сказала, што мала хто з немцаў ведае дакладна, што у Мінску было найбуйнейшае гета з тэрыторыі акупаванага Савецкага Саюза. Месца, якое па сваіх маштабах, яно не меншае можа быць, але прынамсі параўнальнае з Бабіным Ярам. І пра дэпартацыі нямецкіх яўрэяў з германскага рэйха на ўсход, пра гэта таксама мала ведаюць. Можа, гэта звязанае з тым, што у адрозне ад франкфуртскіх працэсаў па справах злачынцаў з Аўшвіца, гэтыя іншыя працэсы і іншыя месцы не былі перапрацаваныя папулярнай культурай, не было такіх нейкіх прадуктаў. А ў мяне вось што мне прыйшло зараз у галаву. У сем'ях таксама, я зараз, вядома ж, абагульняю, але у нямецкіх сем'ях пра гэта вельмі мала успаміналі. Злачынцы самі, вядома ж, заўсёды неахвотна кажуць пра тое, што яны тварылі. Яны кажуць пра свае пакуты, але не пра свае. Не пра тое, што яны нарабілі самі альбо іншае. І вось у гэтай сямейнай памяці
Украина, Беларусь, Россия часто обозначаліся адным словом Россия, і так яно захоўвалася. Там дзед быў у России на фронте, ці ён загінуў у России. Нейкай дыферэнцыяцыі гэтых тэрыторый просто не было. Ніхто не казаў, ён ваяваў, як ваяваў, альбо быў афіцерам СС на тэрыторыі Украіны. І, дарэчы, гэта нават дагэтуль, калі пішуць, нават сёння яшчэ пішуць, напрыклад, пра Другую светную вайну, можна сустрэцца з такімі формулёўкамі ў нямецкіх газетах, што пішуць пра нямецка-расійскую вайну, нямецка-рускую вайну. Вось гэтае няведанне, нават геаграфічнае няведанне, брак гэтай геаграфічнай інфармацыі вельмі перашкаджае. І тое, што ў сямейнай вайне гэтая падзея называлася нямецка-рускай вайной. Людзі не ведалі, і якая была структура Савецкага Саюза, і на гэтым заставаліся. Да, вось вельмі добра вы гэта могу сабе ўявіць. Я магу добра сабе гэта ўявіць, і мне здаецца, што тут таксама важна пытанне, ці як родныя тых, хто быў там у Савецкім Саюзе, калі хтосьці скажа, яго дзед скажа, я быў у Мінску ці ў Аўшвіцу, ці ён зараз уже будем больш дакладныя пытанні ставіць да іх, да сваіх сваякоў. Гэта ўсё. Дзякуй. Дзякуй. Зразумела, сямейная гісторыя – гэта вельмі важны такі спосаб, механізм, як бы асяроддзе для вось ведаў, гістарычных ведаў пра мінуле, для культуры памяці. І, канешне, як вы слушна заўважылі, што людзі, якія здзейснілі злы ці злачынства, ці нядобрыя ўчынкі, яны ўвогуле не хочуць пра гэта распавядаць. І такіх прыкладаў мы ведаем шмат. Яшчэ адно пытанне ад Александра. Яно дастаткова такое спецыфічнае, але я думаю, ваш высокі экспертны ўзровень дапаможа гэта адказаць на яго. Ці можаце вы коротка прадставіць суддзяў, напрыклад, Коблінскага працэсу, што гэта былі за асобы? Бо гэта менавіта аб'ектыўны працэс, але які вялі канкрэтныя людзі. Зразумела вам пытанне? Пра суддзяў Коблінскага працэсу. Што вы можаце сказаць? Also ich gehe davon aus, dass diese Frage an mich geht, aber ich muss gleich Я auch, сыходжу з таго, што erwähnen, dass гэта ich das пытанне nicht ка weiß. мне, але ж і мне трэба сказаць, што я не ведаю. Eine Problematik. Ich könnte Ihnen den Гэта Namen des праблематыка, Staatsanwalts я sagen, der heißt магу Bornsteuer. сказаць імя Und soweit ich пракурора, weiß, гэта gibt es eine gewisse Бонштойер, Kontinuität. і таксама была Ich нейкая glaube такая sogar in dem пераемнасць, Fall, dass таксама ў spätere гэтым Verfahren канкрэтным in Koblenz выпадке, што stattfinden, пазнейшыя auch працэсы, von якія diesem адбываліся ў Staatsanwalt Кобленцы, таксама іх вёў гэты пракурор. vorangetrieben wurden, aber im Ён іх konkreten Fall прадвігаў, weiß ich але ж tatsächlich я не ведаю ў гэтым nichts über канкрэтным die Biografie der Richter. выпадку Und das ist insgesamt нічога ein пра Problem, wenn біяграфію wir uns diese суддзяў. Prozesse І anschauen гэта und uns ў überlegen, агулам warum таксама gibt es hier з'яўляецца праблема, teilweise so чаму niedrige Strafen. Das ist natürlich тут die Frage, die man stellen малыя kann. такія срокі пакарання ім Wo waren diese Personen прысудзілі, während der NS-Zeit? дзе Wo waren die während des былі Zweiten Weltkriegs? гэтыя асобы падчас НС і Darauf kann man aber сусветнай häufig вайны. keine Antwort Але geben. ж Das на muss es nur mit гэта konkreter Nachfrage. Und няма genauso könnte man адказаў dabei die Frage таксама. stellen, wo waren Толькі denn eigentlich die калі Geschworenen? канкрэтна Geschworenen спрасіць, і дзе gemeinsam mit былі den прысяжныя, professionellen Richtern таксама з über die прафесійнымі Angeklagten суддзямі, zu гэтыя Gericht saßen. прысяжныя, Das яны weiß таксама man teilweise nicht. здзельнічалі ў Also прафесійных судоў. zur Besetzung des І Gerichts sind insbesondere die Juristen гэта, des ersten Frankfurter Auschwitz-Prozesses што bekannt und датычыцца einige der Mitarbeiter der гэтага zentralen працэсу Stellen. Аўшвіцы в Франкфурце, яны Mehr kann ich dazu гралі leider nicht sagen, вельмі zum цэнтральную konkreten Fall. ролю, гэтыя прысяжныя, але ж у гэтым канкрэтным выпадку я больш, на жаль, нічога не магу сказаць. Ganz kurz, Можа ganz andere мне Richtung gehen, aber
дазволіце пайсці ў нейкім другім напрамку. Таксама аб тых выпадках у савецкіх крыніцах і як мы можам атрымліваць інфармацыю, каб займацца гэтымі працэсамі. І для савецкіх працэсаў 40-х гадоў, таксама 60-х гадоў вельмі вялізнай праблемай было тое, што архівы СФБ, напрыклад, у Маскве там не было доступу да іх яшчэ да пачатку нападу на Украіну, і пасля, зразумела, таксама. І там ёсць вельмі важныя справы гэтых дзел, якія там ляжаць у гэтых архівах, і там можна неяк ацэньваць гэтыя інфармацыі. Тут астаецца шмат белых плямаў без таго, каб папасці ў гэтыя архівы ФСБ. Архівы СБУ у Украіне таксама вельмі важныя, і таксама ў краінах Балтыі. Гэта было звязана з працэсам у Чарнігаве у лістападзе 47-го года. Там былі матэрыялы з КГБ з Мінску, немагчыма было атрымаць матэрыялы, але ж гэты працэс у 47-м годзе ў Чарнігаве ў Украіне, тут былі дакументы з архіва, і тут гэтыя матэрыялы выкарыстоўваліся, але шмат тамоў гэтай справы апынуліся таксама ў Маскве. І гэта мы тут бачым таксама толькі такі урывак гэтых матэрыялаў. Але што цікава ў гэтых матэрыялах, то, што нам вядома, гэта пратаколы, апублікаваныя пратаколы, якія былі скарэктаваны, аднак ж. І яны былі предназначаны для публікацый, і іх да таго яны прайшлі цэнзуру. І тут бачна розніца паміж матэрыяламі, якія былі апублікаваны, якія знаходзяцца ў архіве. У архіве СБУ гэта бачна. Я не бачыла іншых працэсаў, але ж справы по матэрыялах гэтых дзел яны паказваюць таксама і ўнутраную камунікацыю ў межах МВД. І як яны перасылаліся гэтыя матэрыялы ў Кіев, потым у Маскву, і мы бачым, што гэтыя працэсы 47-го года былі кіраваны з цэнтру. То бок была спецыяльная камісія, Вісінскі, які гэтым кіраваў, і таксама гэта быў генеральны пракурор у Савецкім Саюзе, і ён працягваў працу гэтай камісіі яшчэ з 30-х гадоў, і потым Чарнігаў, МВД, і ў Кіеве іх быў толькі месяц, каб арганізаваць гэтыя працэсы, каб сабраць усе матэрыялы. Гэтая дзяржаўная камісія таксама разглядала адпаведы гэтых сведкаў, ахвяр, і таксама тыя працэсы пра ваеннапалонных. І тут трэба было ідэнтыфіцаваць тых, хто былі абвінавачаны. Трэба ўсё зрабіць за гэты месяц, і гэтая камісія павінна была паехаць у Маскву і паказаць там гэтыя результаты сваёй працы. Але ж ўсё было, то бок гэта ўсё было загадзя ўжо арганізавана, акрамя памеры гэтага пакарання. І таксама былі адвакаты, яны былі з Мінску, з Кіева. Я намагалася знайсці больш матэрыялаў, але ж гэта вельмі цяжка. І я не ведаю, я не прадвінулася далей. Можа, у публіцы ёсць нейкія даследнікі,
якія больш знайшлі. Гэта вялікае поле для даследаванняў. І мне здаецца, што з працэсаў 60-х гадоў можна было б даследаваць гэтыя міжнародныя ўсе цені і таксама гэтая прапаганда з заходняга боку. І таксама вельмі цікава разглядзець матэрыялы ў Літве і таксама но у працэсе 40-х гадоў там яшчэ менш матэрыялаў. І еще мемарыяльны музей Халакоста таксама разглядаў і больш пазнейшыя працэс гернадоміту, напрыклад, Александр Бросов, яны таксама падрабязна гэтым займаліся гэтай тэмай, але ж на ўзроўні і на ўзроўні цэнтра Міністэрства ўнутраных спраў гэта, ну, мне здаецца, немагчыма. Ці вельмі цяжка туды папасці. Дзякуй. Тут таксама далучаюцца да нашага абмеркавання вось нашы удзельнікі. І заўвага прыйшла ад Геро Вольгартена. Ён піша, што суддзёй на працэсе ў Кобленцу быў Эрых Рандеброк. Калі ён правільна памятае, ён таксама быў абвінавачаны ў Браунбуху. Ну, бо зразумела, што таксама сёння удзельнікі цікавяцца гэтай тэмай і шмат чаго ведаюць. І яшчэ такое пытанне зноў ад Алісіі Шмідт. Але я думаю, я яго зачытаю, але у нашых экспертаў будзе па 2 хвіліны па завяршэнні. Яны могуць на гэта пытанне адказаць. Калі засталося месца яшчэ для аднаго пытання, на вашу думку, якія лакуны яшчэ патрабуюць разгляду, што яшчэ невядома. Але давайте не зараз гэта пытанне, а ўжо пры канцы тады вы на гэта адкажаце. Так, мы глядзім яшчэ нашы пытанні. Так, калі ласка. Так. Владимир Лобыч задае пытанне. Найперш хацеў бы падзякаваць Францыску Экселер за яе выдатную кнігу пра Беларусь у другой сусветнай вайны. Бо важны не толькі тэкст, але і кантэкст, што выдатна паказала аўтарка. У гэтай кнізе была ўзнятая вельмі непростая тэма пазасудовых расправаў, самасудаў над калабарантамі ў першыя гады пасля вызвалення. Наколькі гэтая з'ява характэрна для постакупацыйнага ландшафту Еўропы? Пасля перакладу французскага гэта да вас пытанне. Францыска Экселер, да вас пытанне Владимира Лобыча. Вось наколькі з'ява самасудаў характэрна для постакупацыйнага ландшафту Еўропы. Ja, das ist eine sehr interessante Frage. Also, Гэта вельмі цікавае пытанне. Я не займалася гэтым сістэматычна, як гэта было ў іншых еўрапейскіх дзяржавах. Мне здаецца, што з таго, што я чытала ў секундарнай літаратуры, гэта наступнае. Гэта вельмі залежала ад гендера, гэта было пакаранне жанчын, якія гарызантальную гэту калабарацыю ажыццяўлялі, як это ў нямецкай мове кажуць. То бок романтычныя сексуальныя адносіны нейкія. Там здараліся, гэта было ў Францыі, напрыклад, ім там валасы абразалі, там яны былі бачныя на публіцы. Я нічога не знайшла ў крыніцах беларускіх. Гэта не азначае, што такога не было, мабыць, недзе ў вёсках, але ж я нічога не знайшла. Што я знайшла, гэта пасля таго, як немцы непасрэдна выйшлі з гэтых тэрыторый, там былі выпадкі. Суседзі
збівалі wo es dann суседзяў, sozusagen zu дзе außergerichtlichen таксама Racheakten былі kommt. нейкія такія пазасудовыя Im самасуды. Buch habe ich das ja auch beschrieben, dass І das у das кнізе ist, я was in so гэта einer Phase von апісала einigen такім Monaten чынам, stattfindet. што гэта нейкі Aber месяц was гэта адбываецца, але mein ж Eindruck ist was vom NKWD маё relativ schnell ўражанне unterbunden такое, wurde, was што auch гэта relativ было schnell unterbunden werden kann, вельмі weil хутка die забаронена sowjetischen, з боку НКВД, die і гэта sowjetischen Sicherheitsorgane, also і der NKWD, die савецкія Situation auf Belarus sehr viel schneller праваахоўныя aus Sicht der органы, Sowjetunion unter Kontrolle яны kriegt, als entweder als in der westlichen Ukraine. вельмі Obwohl im хутка westlichen Belarus завалодалі die гэтай Situation сітуацыі, hier кантралявалі angenommen яе, чым für на sozusagen lokale заходняй Parteifunktionäre Украіне. auch І durch таксама die лакальныя künftiger функцыянеры Durchsetzung unsicher. партыі. Aber an sich ist der Staat sehr viel schneller wieder da und Ну, я не präsent ведаю, und як там die гэта было, але Sicherheitsorgane ж sind wieder vor Ort. Und гэтыя deswegen glaube ich, праваахоўныя ist das auch органы etwas, былі на was dann auch gar месцах, nicht so яны viel былі Raum mehr прэзентныя, einnehmen і kann. таму не было так Mm. шмат такіх выпадкаў. Für die westliche Ukraine wäre es Што interessant, ob sich датычыцца dort dann diese заходняй Racheakte, Украіны, было б die вельмі stattfinden, цікава unmittelbar nach dem Zweiten ведаць, Weltkrieg, ці die sich гэтыя dann nicht halt auch in den такія Bürgerkrieg praktisch zwischen den дзеянні ukrainischen помсты Nationalisten und den sowjetischen адбываліся Sicherheitsorganen, also пасля praktisch вайны, daran і aufgehen. ці Und былі in diesem нейкія Krieg, der nach сутычкі dem з Krieg noch украінскімі stattfindet, in der zweiten Hälfte der 40er Jahre, нацыянальнымі dort dann immer wieder eine сіламі Rolle і spielen. таксама Mm. савецкімі праваахоўнымі Das органамі. Гэта letzte таксама Beispiel, was ich іграе gefunden ролю. І hatte, war яшчэ апошні unmittelbar прыклад, nach der які я Rückkehr nach der знайшла, Amnestie калі 1955, пасля wo jemand амністыі zurückkehrt in ein 55 Dorf im годзе людзі westlichen Belarus вярталіся und es dort у dann zu заходнюю einer Беларусь, Gewalthandlung kommt, also і sozusagen там былі ein нейкія Racheakt an злачынствы jemanden, супраць іх, нейкая помста, der beschuldigt wird für den Tod гвалтоўныя sozusagen ein anderer дзеянні, sowjetischer Staatsangehöriger, der zurückkehrt aus der Ukraine und dann абвінавачанні ў beschuldigt wird тых, für den Tod што яны Familienangehörigen дзейнічалі ў und dann in забойствах dem Dorf von jemand сваякоў, anderen і ў sozusagen вёсцы Opfer там von Gewalt wird. яны Aber па wie gesagt, вяртанні mein Eindruck ist, ўжо dass das relativ schnell з'яўляліся unter Kontrolle ахвярамі gebracht гэтых wird, weil die людзей, sowjetischen але ж Sicherheitsorgane гэта таксама ein Interesse вельмі durchaus, хутка вярнулася пад also кантроль у der, glaube ich, an sich nichts dagegen haben, wenn das тагачаснай stattfindet, aber dann Interesse daran сітуацыі, haben, dass sie das sehr schnell wieder unter бо, Kontrolle мабыць, bringen können. савецкія Aber нейкія органы, das ist яны ein нічога sehr не малі interessantes супраць такіх распраў, але ж яны таксама і Forschungsthema хацелі insofern, als wenn man кантраляваць sich das dann natürlich сітуацыі. dann im Гэта была Vergleich б auf вельмі europäischer Ebene інтарэсная anschauen тэма, kann. Das цікавая sind тэма für для Fragen. даследаванняў. І вялікі дзякуй за пытанне. Дзякуй. У нас яшчэ адно пытанне ад Александра Далгоўскага. Таксама яно такое патрабуе дэталёвага адказу. Ці разглядаліся у Коблінцы злачынствы стацыянарнай службы СД, якія не былі звязаны з Халакостам? У Коблінцы на працы разглядаліся пытанні не толькі злачынств не толькі звязаны з Халакостам. Хто пачне? Ich könnte erst einmal beginnen. І я пачну з вашага дазволу. Ja, also es wurden auch, Гэта было сапраўды Tatverdächtige так. angesprochen, die, Разглядаліся sich злачынствы, gegen, nicht-jüdische Zivilisten якія beziehungsweise gegen, былі здзейснены супраць sowjetische не Kommissare, яўрэйскага, Militärs, неяўрэйскага Politkommissare насельніцтва, berichten. напрыклад, Und, супраць Franziska функцыянераў hat ja савецкай bereits улады, angesprochen, супраць dass, da diese палітычных Kriegsgeschichte, работнікаў was heißt Kriegsgeschichte, Чырвонай diese, арміі. І auch bei der Францыска Aufarbeitung ўжо казала, der што Kriegsvergangenheit das Geschlecht eine Rolle spielt. гендер Spielt es auch für die адыгрываў deutschen пэўную ролю, Täter. Ein Fall, і der для angeklagt wird, ist нямецкіх eine злачынцаў гэта таксама згуляла sowjetische сваю ролю. Kriegsgefangene Frau, Напрыклад, жанчына lebendig verbrannt wird. ваеннапалонная Das wird была angeklagt. спаленая Im жыўцом. І westdeutschen вось за System, гэта Justizsystem ist es insgesamt быў вынесены прысуд у relativ schwierig, insbesondere ab заходненемецкай 1968, die Tötung von заходненемецкай nicht-jüdischen und увогуле dann ж auch у noch заходненемецкай Nicht-Zivilisten oder юрыдычнай möglicherweise практыцы Personen, die nicht den Status eines Zivilisten haben, было даволі anzuklagen. Aber праблематычна bei diesem frühen Prozess 1963 пераследаваць людзей за wurde dieser злачынствы, Fall якія verhandelt, звязаныя з weil er з eine besondere злачынствам Form von супраць Grausamkeit неяўрэйскага zeigt. насельніцтва. Але вось гэты выпадак стаў такім паказальным, таму што гэта быў узор жорсткасці, узор гвалту. Дзякуй. Так. У мяне ёсць таксама пытанне. Хацеў бы задаць і Францыскі, і Ясмін.
каб вы растлумачылі, можа, больш падрабязна у шэрагу публікацый і ў беларускай навуцы, і замежнай, і нямецкай, і іншых, адзначаецца, што ў крымінальным праве ФРГ, Федэратыўнай Рэспублікі Германії, размяжоўваецца паняцце выканаўца, злачынца, і памагаты ў злачынстве. І гэта мела вельмі вялікае значэнне для прысуду, для доказу. І вось чым адрозніваецца трактоўка гэтых паняццяў? Калі ласка. Ja, ich weiß nicht, ob wir einfach ein paar Gedanken zusammentragen wollen. Also, Так, weil, ну, давайте просто накидаем наши думкі weil diese на ganzen гэты конт. technischen Fragen sind ja unglaublich komplex. Also Таму zum што гэта, einen, wir як у sprechen любое ja юрыдычнае ganz пытанне, гэта allgemein, вельмі складана. sprechen wir, Увогуле, wir sprechen in der Diskussion гаворка, von Kriegsverbrechen. калі Wir мы, haben вось auch schon мы das Wort кажам пра NS-Verbrechen verwendet. Das ist ваенныя eines der злачынствы, Probleme, я, dass halt напрыклад, juristisch ужывала betrachtet die паняцце Taten, die нацысцкія passiert злачынствы. sind, З also seien das zum юрыдычнага Beispiel Gewalttaten гледзяшча gegenüber Zivilisten oder акты Kriegsgefangenen, гвалту in den, супраць in ваеннапалонных den альбо jeweiligen verschiedenen цывільнага Ländern насельніцтва у völlig розных anders краінах juristisch verpackt яны sozusagen, konzeptionalisiert werden mit іначай unterschiedlichen Begriffen und dann яны auch mit іначай unterschiedlichen разумеюцца ў розных Straftatbeständen судовых сістэмах, у розных verhandelt wurden. Das heißt, праве розных краін. das, І, was, адпаведна, пакаранне за гэта also будзе рознае. gerade, und Напрыклад, Jasmin Söhner wird da sehr viel mehr zu sagen і können, aber Ясмін Зёнер можа сказаць пра гэта was eine значна der больш. Fragen Вось im адно з пытанняў Westdeutschen Strafrecht war ja immer die у Frage, war das Mord, war es Totschlag, у war es ФРГ Beihilfe dazu? адрозніваюцца Für Mord розныя braucht man eine Absicht, das розныя muss man віды nachweisen забойства, können. напрыклад, забойства з намерам. Die І тады гэты намер трэба Dimension war das ein давесці, што bisschen гэта намер leichter, weil быў. die juristische Grundlage eine А andere war. Also мне здаецца, у da Савецкім konnte Саюзе man sich гэта zum einen auf diesen суддзям было Straftatbestand прасцей. Wismir Rodinem, also Там можна было, напрыклад, bekannten спасылацца на вось Paragraphen гэту 58 und im здраду радзіме, belarussischen Strafgesetzbuch 63 артыкул beziehen. Es gab auch noch mehr 58, speziellen 58 Ukas aus dem April крымінальнага 1943, wo nochmal unterschieden wurde zwischen кодекса, den але там Wismir, also den адрознівалася Verrätern und den паміж Посредникern, also den здразнікамі і Helfershelfer. Aber памагатымі. auch das waren unscharfe Trennungen, die sich dann auf Але die гэты Komplexität der jeweiligen Fälle падзел, in der калі прыглядзецца, быў не такі ўжо Entscheidung, die dann дакладны, von і den гэта Gerichtsberichten давала vor Ort суддзям oder альбо, im напрыклад, Krieg ваенным oder трыбуналам unmittelbar danach getroffen яшчэ wurden, ў час вайны, diese таму што гэтая Komplexität змена gar яна nicht была einfassen ўведзеная ў konnte. 43-м годзе, а яна давала ім даволі вялікую Genau. Also прастору was ich для damit sagen will, ist, dass свавольнага спантаннага diese вырашэння juristischen на Fragen, свой welche густ. Paragraphen und welcher Straftatbestand І angewandt wird, in таму jedem Fall an вось sich schon як hochkomplex ist und sich кожным so выпадку schwer трэба вельмі verallgemeinern lässt. Aber дакладна soweit ich глядзець, das weiß, якія war ein Riesenproblem артыкулы крымінальнага in кодекса den прымяняліся. westdeutschen Prozessen, dass man halt І sich, звычайна для sich заходненемецкай sozusagen auf юстыцыі das якраз таки было normale вельмі Strafgesetzbuch праблематычным angewandt hat und da прымяняць nachzuweisen, звычайны dass man крымінальны кодекс den Vorsatz hatte, einen і Mord zu даказваць, begehen. што Und wenn die Angeklagten абвінавачаная vor allen Dingen ja асоба gesagt мела вось haben, якраз такі wir намер, waren Soldaten, wir haben nur Befehle а тады befolgt. яны, адпаведна ж казалі, Dann што steht яны das проста sozusagen, выконвалі also загады, meines Erachtens і geht es гэта darauf ein, пераводзіла juristisch eine ўсё пытанне ў Vereinheitlichung zu іншую sehen. юрыдычную Aber wie gesagt, плоскасць. Jasmin Söhner wird dafür Ну, noch я sehr viel mehr спадзяюся, zu sagen Ясмін können wahrscheinlich. скажа пра гэта, зможа патлумачыць гэта лепш. Das könnte ich möglicherweise, aber das kann ich Ну, auch я б, nicht можа, і магла б, але totgreifend Juristin bin. Ich я glaube, was таксама не ich noch юрыстка, etwas і таму не ergänzen магу kann, ist, гэта настолькі und es ist дакладна вам insbesondere зараз für den Fall прадставіць. Belarus sehr, sehr wichtig. Zum Але einen гэта было вельмі Verjährungsfristen. важна Mord якраз у verjährte працэсах, heute звязаных eigentlich з 1965 Беларуссю. verjähren. Die Frist wird dann kontinuierlich verlängert. Напрыклад, той Bis же heute, самы bis wir nach 1979 тэрмін kommen, im Fall gekommen sind, ist Mord nicht mehr verjährt. Das ist was Neues. Also diese тое ж Verlängerung hat nur etwas mit den тое пытанне, якое mit den датычна з NS-Vorschriften zu tun, die in der Bundesrepublik дыскусія, durchgeführt werden колькі sollten. на Aber Mord працягу ist якого часа будзе 1960 пераслед bereits verjährt за und за da ist auch ein злачынства, ganz за interessanter забойствы. Unterschied. Also was heißt Гэты interessant? Aus einer analytischen мяжа Perspektive ўвесь час interessanter адсоўвалася Unterschied ў dann dabei zu будучыню, sehen, dass Geiselerschießung oder але, Repressalierschießung, напрыклад, die es ja забойствы заложнікаў, якія вельмі часта адбываліся якраз такі на ўсходзе Еўропы, на акупаваным Савецкім Саюзе, і значна радзей на захадзе Еўропы, дзе
саюзнікі бачылі гэта на свае вочы. Гэта стварала значную розніцу паміж тым, хто быў ахвярай, мужчына, жанчына ці дзіця. За заложнікаў каралі больш жорстка. І ў 70-е гады адбыліся два суды па забойствах, здзейсненых у Беларусі, але ў абодвух выпадках абвінавачаных апраўдалі. А вось калі, напрыклад, працэсы адбываліся на падставе абвінавачанняў наконт забойства заложнікаў у Італіі, то тады розніца была, то тады былі іншыя прысуды. І, дарэчы, мажліва, і гэта стала фактарам таго, што злачынствы супраць, гвалт супраць насельніцтва на ўсходзе Еўропы не застаўся настолькі, не ўрэзваўся настолькі ў памяць нямецкага грамадства, як тое, што было зроблена на іншай на акупаванай тэрыторыі заходняй Еўропы. А рэч яшчэ ў тым, што нямецкі крымінальны кодэкс, ён даволі стары, і праз гэта ён не вельмі добра прыдатны для таго, каб караць злачынствы, якія здзяйсняюцца ўсёй дзяржаўнай машынай. І ў 60-е і 70-е гады нямецкай юстыцыі прыйшлося рэфармаваць крымінальнае права, у тым ліку праз тое, што яны зразумелі, наколькі недарэчнымі з'яўляюцца тыя катэгорыі, да якімі яны падыходзяць да злачынства такога кшталту. Калі б кагосьці абвінавацілі за забойства, то прысуд мусіў быць пажыццёвае зняволенне. Але калі вось гэта будзе тое, што вызывае дапаможнік злачынства, то тут ужо тэрмін зняволення быў бы ад 3 до 15 гадоў. У Нямецчыне ўрэшце ніколі не было створанае асобнае крымінальнае заканадаўства для нацысцкіх злачынстваў, і праз гэта звычайнае крымінальнае права, яно ўвесь час ужывалася даволі інструментальна пад уплывам палітычных матываў, і сітуацыя палітычная, якая складалася вакол таго ці іншага працэса альбо абвінавачанага, яна вельмі моцна ўплывала і на прысуд, і на тое, як катэгарызавалі тую ці іншую справу ці тую ці іншую з'яву і суддзі, і прысяжныя. Дзякуй. У нас яшчэ ёсць две заўвагі, якія зачытаю ад Пітера Стоя. Заўвага. У архіве дакументаў штазе таксама захоўваюцца матэрыялы, звязаныя з запытамі аб прававой дапамозе як з краін захаду, так і з усходу. Паміж Камітэтам дзяржаўнай бяспекі і Міністэрствам дзяржаўнай бяспекі. Таксама ў архівы ёсць, конечно, шмат можна яшчэ працаваць. Таксама Леонід Рейн звярнуўся з каментарам. Да пазасудовых формаў правасуддзя можна таксама аднесці так званае партызанскае правасуддзе. Падчас вайны партызаны без якога-небудзь судовага разбору забівалі тых, каго лічылі калабарантамі. У тым ліку супрацоўнікаў дапаможнай паліцыі, бургамістра, старастаў, вёсак. Дзякуй. Вось за заўвагі, я думаю, яны не патрабуюць адказы, проста это удакладненне. Я яшчэ раз скажу, што у нас ёсць па мінуце дзве для Францыскі і Ясмін, каб яны падвялі вынікі нашы, таксама адказалі, можа, вельмі каротка на запыт гаспадарыні Шмідт, што трэба яшчэ даследаваць, на вашу думку, якія тэмы могуць быць цікавымі. Калі ласка, але ў нас засталося не больш 3 мінут, і таму прашу вас адказаць. Ja, vielleicht fange ich ganz kurz an. Можа, я пачну каротка. Гэтыя прабелы, дзякуй за пытанне, прабелы у дачыненні працэсу, як мне здаецца,
Ну, Eine калі б у Frage, нас die auch vor было dem Hintergrund des больш vorhandenen доступу Materials да wirklich дакументаў stark справ, то untersucht гэта werden könnte, было ist die Frage інакш. der І тут Aufarbeitung трэба im Rahmen von sexueller даследавання, Gewalt schon з'ясавання таксама in den і Prozessen der 40er und 50er сексуальнага Jahre гвалту, geführt werden, dann eher in таксама den 60er у Jahren. Und 40-х, also 50-х, ich hatte mir das 60-х jetzt гадах neulich гэта mal таксама ausführlicher für было, diesen але ж я Gedankenprozess in Tschernihiv im Januar 1947 у angeschaut, Чарнігаве weil 47-го года гэты sexuelle працэс яшчэ Gewalt раз an Frauen, падрабязна vor allen Dingen чытала. verübt durch deutsche Гэта Soldaten, aber сексуальны dann auch гвалт durch над unterschiedlichste жанчынамі з боку нямецкіх andere салдатаў, Akteure, die жаўнераў і in den letzten таксама Wochen іншыя aktiv sind, актары ў акупаваных ist so тэрыторыях. ausgeprägt, І dass so гэта viele, vor allen Dingen тут Frauen ёсць так шмат auch Mädchen Opfer sexueller Gewalt geworden. жанчын Und ці trotzdem, дзяўчынок, zumindest in diesem Prozess якія былі November 1947 in ахвярамі Tschernihiv war das kein, also у es war zum einen war es Чарнігаве. kein eigener Straftatbestand, Гэта не было so, асобным прадметам aber злачынства, і also im Sinne eines Kriegsverbrechens, aber es gab natürlich то бок diese гэта было не Gewalt ваеннае als злачынства, regulären але ж Straftatbestand. Und згвалтаванне obwohl es so weit verbreitet як war, злачынства. І нягледзячы на тое, kommt што es гэта in Prozessen nur было recht selten вельмі vor. Es wird nicht моцна komplett ignoriert. Es gäbe, распаўсюджана, glaube ich, keinen Grund dafür, зрэдку das бывалі sozusagen zu працэсы. ignorieren, Гэта weil die не Täter ja vor allen Dingen Deutsche ігнаравалася, waren. таму Aber што gleichzeitig stellte sich die Frage злачынцы nach der былі ў Querstellung, першую чаргу wer hat нямецкія, eigentlich але ж in diesen Prozessen entschieden, welche ставілася Themen пытанне, angeklagt werden. Der Holocaust якія kommt auch тэмы vor, ist nicht разглядаліся ў prominent, гэтых wird durchaus судах. etwas Халакост erwähnt. таксама Ähnlich wie быў, bei der яго sexuellen Gewalt ist das упаміналі, sozusagen etwas ist, das падобна nicht як і гэты hundertprozentig сексуальны ausgelassen гвалт, wird, aber es ist sehr то бок marginalisiert. яго Und so das ist, glaube ich, мінімалізавалі, so ein Themenkomplex. але ж Damit не in Verbindung steht etwas, цалкам was jetzt nicht unmittelbar mit dem Prozess не zu tun hat, aber als разглядалі. Forschungsgegenstand Ну, wäre, гэта glaube ich, можа auch не sehr gut zu звязана з wissen, was працэсамі, wir nicht але ж viel wissen. гэта Warum sind цікавы прадмет Kinder, для die entstanden sind, also даследаванняў. Kinder, die І geboren worden sind, таксама aus лёс diesen дзяцей, Beziehungen, якія wahlweise ўзніклі Zwangsbeziehungen, з Vergewaltigung, aber гэтых auch den сувязяў, Morden з oder гэтых einvernehmlichen згвалтаванняў Beziehungen ці zwischen Frauen in нейкіх besetzten Gebieten палюбоўных und deutschen oder anderen Soldaten. зносінах ці не Ich hatte з vor langer, langer нямецкімі Zeit, жаўнерамі ці als з ich іншымі ein Jahr in Belarus людзьмі. gelebt habe, versucht, І я das so ein жыла bisschen год у auch in Беларусі і Forschungsinterviews zu erfragen, намагалася aber habe selber bei mir gemerkt, dass браць das ja інтэрв'ю, але ein ж я Thema ist, das таксама auch sehr заўважыла, што traumatisiert und гэта retraumatisiert тэма, sein kann, dass es große якая Probleme hatte, auch вельмі danach zu fragen. Aber ich habe траўматызуе da selber ці zum Beispiel in Archiven nichts рэтраўматызуе. dazu І gefunden. Und таму falls es da gibt, vielleicht gibt es auch im я не Publikum вельмі магла займацца Kollegen und гэтай Kolleginnen, die das тэмай. У beforschen. архівах я мала Das чаго erscheint mir so eine знайшла. andere große Leerstelle І мне in den здаецца, што гэта такі Nachkriegsgesellschaften, auch in вялікі der прабел Frage, можа для wie тых, mit хто den ganzen слухае Kriegstraumata эту umgegangen wurde, aber дыскусію. dann auch mit dem І Wissen як darum, з was гэтым zeigt усім ein Kind. Also wo in абыходзіліся einem з Interview ein траўмамі. Interviewpartner dann erzählt Таксама hat, einen deutschen як мне Vater hatte. у Und wie sind адном da mit інтэрв'ю, Gemeinschaften oder як Nachbarschaften damit было, umgegangen калі mit dem Wissen und бацька was hat das дзіцяці быў, bedeutet im Leben напрыклад, der немец, Einzelnen, і aber як auch гэта адлюстроўвалася dann на in жыцці dem гэтага Kontext sozusagen der sowjetischen Diktatur. дзіцяці у кантэксце савецкай дыктатуры. Дзякуй. Ясмін, калі ласка, калі караценька толькі. Okay, gut, Danke. ich werde es versuchen. Also ich glaube, ich würde insbesondere zwei Мне Punkte dabei здаецца, aussuchen, die што mir die мне interessantesten тут scheinen. Das ёсць eine ist два natürlich der такіх Wunsch, dass man прабелы. irgendwann mal Гэта in die жаданне, Akten des Zentralkomitees каб schauen kann und паглядзець nachschauen kann, welchen politischen цэнтральнага Stellenwert камітэта і паглядзець, якую diese Prozesse палітычную hatten, вагу insbesondere мелі auch гэтыя diejenigen, die in den працэсы. 1960er Jahren stattgefunden haben in der Асабліва Sowjetunion ў und genauso, welchen 60-е гады ў Stellenwert man Савецкім eigentlich der Саюзе, Unterstützung der Bundesrepublik bei der Bestrafung von deutschen Tätern значэнне мае beigemessen hat. падтрымка Und da im ФРГ Anschluss die у Frage, пакаранні was нямецкіх ist eigentlich das злачынцаў. Verhältnis zwischen І dieser так politischen Ebene, сама dem KGB суадносіны und der гэтага Gesellschaft. палітычнага Und da ўзроўня КГБ insbesondere auch die і Frage dabei, wie werden diese насельніцтва. Ermittlungen І eigentlich тут initiiert? важнае Gibt es ein пытанне, gesellschaftliches Bedürfnis? Gibt хто es пачынае Individuen, гэтае die расследаванне, es sich ці zur ёсць Aufgabe індывідуумы, machen, якія робяць гэта ehemalige сваёй Täter anzuzeigen, сваёй beziehungsweise auch задачай, möglicherweise danach і каб weiterzusuchen. Denn bisher ажыццявіць ist пераслед kein былых sowjetischer гэтых Nazi-Jäger, злачынцаў, бо ў Савецкім Саюзе не Maurice было Tal oder такіх, andere Personen bekannt. як Also auch Сімулісу über die там, konkrete Frage якія dabei, wie gehen die пераследавалі jüdischen Gemeinden und die jüdischen Repräsentanten нацысцкіх злачынцаў. І damit тут um. пытанне, як Ähm, яўрэйскія
прадстаўнікі абыходзяцца з гэтым, што яны бачаць ці не бачаць гэтыя савецкія працэсы, у якіх пакараюць калабараторы, але ж нямецкія нейкія злачынцы, яны на свабодзе. Гэта было б вельмі таксама цікавай тэмай. Genau. Vielen Dank. Гэта мне хацелася б як такі прабел назваць. Дзякуй. Ну, я толькі пару слоў скажу, што сённяшняя дыскусія атрымалася, на мой погляд, вельмі цікавай, вельмі змястоўнай, і яна паказвае, што гэта тэма асэнсавання, пераасэнсавання падзей другой сусветнай вайны, яна застаецца актуальнай і ў навуковай супольнасці, увогуле у грамадстве. І зразумела, што гістарычна асэнсаванне падзел мінулай вайны і гісторыі ў цэлым не можа абысціся без супрацоўніцтва, міжнароднага супрацоўніцтва даследчыкаў з розных краін, і ў тым ліку Беларусі і Германіі. І спадзяюся, што сённяшняя дыскусія яна будзе садзейнічаць гэтаму ўзаемнаму супрацоўніцтву, бо сярод нашых удзельнікаў былі і беларускія даследчыкі, і нямецкія даследчыкі з іншых краін, і, канешне, вось гэта вельмі добра, і я спадзяюся, што гэта будзе мець працяг. Таму сёння вялікі дзякуй арганізатарам нашай дыскусіі, форуму «Беларусь», нямецкаму таварыству ўсходнееўрапейскіх даследаванняў ДГО, як мы кажам, нашым паважаным эксперткам, перакладчыкам, без якіх наша камунікацыя была бы менш эфектыўнай. А таксама ўсім удзельнікам, хто задаваў пытанні, разрабіў каментары, проста уважліва слухаў тое, што сёння тут адбывалася. Сачыце за далейшымі мерапрыяцыямі форума «Беларусь». Да новых сустрэч. Дзякуй.